Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Кошка, якая гуляла сама па сабе» паводле твора Джозефа Рэдзерда Кіплінга. У галоўнай ролі кошкі заслужаная артыстка Беларусі Рыма Маленчанка. Астатнія ролі выконваюць народны артыст Беларусі Михаил Пятроў, заслужаныя артысты Беларусі Леонид Улашченко, Барыс Барысёнак, Сергей Журавель, артысты Галина Кафанова, Юрый Галкін, Святлана Ніканчык, Зінаіда Паўлоўская. Запіс 1980 года. Слухай, мой любы хлопчык, слухай і разумей, таму што гэта здарылася, таму што гэта было яшчэ тады, калі свойскія жывёлы былі жывёламі дзікімі. Сумна. Хто гэта? Здалося. Пуста. Пусто бывае ў жываце. Не, хто гэта? Рэха. Тады чаму яна сказала больш, чым я? Я! Гэта ты мяне дражніш, шакал. Ці пасмею я, дзікі сабака. Я прыйшоў да цябе з добрай весткай. Мой валадар, магутны тыгр, хоча прапанаваць табе. Скажы, ты згодны паляваць з намі? А? Валадар раззлаваны на гэтых трох, што пасяліліся тут непадалёку сярод лясоў. Якое нахабства! Дык вось, валадар расправіцца з мужчынам, я падпільную жанчыну. Кажы, чаго ты хочаш ад мяне? Ты павінен знішчыць чалавечае дзіця. Хлопчык часта адыходзіць ад жылля. Яму ўсё цікава, яму цікава. І потым ён такі маленькі, ой, Маленькі, маленькі і зусім слабенькі. слабенькі. Так. Я не палюю на дзяцей. Рэч адсюль, пакуль не цэлы. Чым ты бясконца скуголіш? Чаго яшчэ трэба табе? Калі ты па лесе гуляеш, свабодны і сам па сабе. Я спрытная, вольная, дзікая, мяу! На дрэве я і пад кустом. Іду незалежна матляючы, незалежным і дзікім хвастом. Мне ўсё роўна, але дзеці сапраўды не для таго, каб іх забіваць. З імі куды лепей забаўляцца і гуляць. Бррр. А можа, паспрабаваць? Пільнае вока, умелая рука, страла, якая не ведае промаху. Ляці, страла! Ты забіў мяне, бесстрашны паляўнічы. Твая страла трапіла мне ў сэрца. Я паміраю. Ты что? Уставай! У мяне ж не было стралы. На самой справе жывая. Значыць, мне здалося, ты так прыгожа цэліўся, зусім як дарослы. Праўда? Як цябе завуць? Я тая, якая гуляе сама па сабе. Якое доўгае імя. Я буду зваць цябе тая якая. Добра. Слухай, хлопчык, там у лесе ёсць мясціна, дзе вада падае з вялікай вышыні, бурліць і пеніцца. Гэта вялікія вадаспады. Пайшлі да іх. Не, нельга. Мама не дазваляе далёка хадзіць ад дома. Але тваёй мамы няма. Мяу, пайшлі. Мррр. Там зараз так цікава. Тс. Чуеш? Нешта варушыцца. Мяу! Куды ты? Дзе ты? Тая якая? Куды ты падзелася? Адгукніся! Тая якая? Чаму ты ўцякла? Тыгр! Мне страшна. Мама! Сюды, сюды хавайцеся. Вось у гэту расколіну. Можа, тут тыгр нас не знойдзе. Не заступай выхад, дзікая карова. Не штурхайся! Яшчэ штурхаецца, а сам так і дрыжыць. Што ты прыйшоў, дзікі сабака? Каб вам не было так страшна. Тут такі пахне страхам. Напэўна, ад цябе самога і пахне. Няпраўда! Мне не страшна. Ідзі адсюль, тут табе няма месца. Кожны думае толькі пра сябе. Але я чую, разумееце, і чую. Павінен быць на свеце нехта, хто нас усіх аб'яднае. Раз'юшаны! Мы загінулі! Вон, вунь, вунь, чалавек! Вунь, чалавек! Ён тут, валадар. Чалавек! Чалавек! На калені перад валадаром лесу! Гэта і ёсць чалавек, які адважыўся пасяліцца ў маіх лясах. Тьфу, драбяза нейкая. А дзе ж астатнія? А ўцякалі? Чаму ж не ўцякла гэтая нікчэмнасць? О, валадар, яго схаваў страх. Але ад яго чамусьці не пахне страхам. Куды лепш, калі здабыча пахне страхам. Гэта смачней. Зараз, чалавек, ты будзеш мець гонар быць з'едзеным самім валадаром лесу тыграм. Паглядзі на яго перад смерцю. А я гляжу. А каб не было відней, я захапіў з сабой. Чырвоную кветку. Глядзіце і вы на яе. Чырвоная кветка! Ай, чырвоная кветка! Ой, бяжым, Валадар, бяжым, бяжым, бо згарым! Ну як я на смак? Падабаецца? Пайшоў прэч адгэтуль, падсмажаная пачвара. І раскажы ўсім, як смачна ты сёння павячэраў. Скажы мне, чалавек, як здарылася, што табе стала памагаць чырвоная кветка, якая падае з неба ў час навальніцы? Тая самая кветка, якой баяцца ўсе ў лесе. Я прыручыў чырвоную кветку, таму што я павінен думаць пра сваіх блізкіх, каб яны былі ў цяпле і бяспецы. Раф, раф, яны. Значыць, ты ўмееш думаць пра іншых. Мы ўсе, я, мая жонка і мой хлопчык, заўсёды думаем адно пра аднаго, таму што мы адно аднаго любім і паважаем. Я разумею, за што паважаюць цябе жанчына і тваё дзіця. А за што ты паважаеш іх? О, мая жанчына вялікая чараўніца. Перш за ўсё яна сочыць, каб у доме быў парадак. Парадак. Гэта дужа разумна, парадак. А свайго хлопчыка ты яго таксама паважаеш? А мы з ім вялікія сябры. Раф, сябруеце? У мяне такі востры нюх. І навошта ён мне, калі я адзін? Я ніколі не стамляюся. Але і я стаміўся насіцца як ветер проста так, дзеля сябе самога. Няўжо нікому на свеце не патрэбна маё малако? Мяу! Тут нехта, здаецца, сказаў пра малако. Я пазнаў цябе, я пазнаў твой голас, дзікая кошка. Гэта ты дражніла мяне. Гавары шчыра, будзеш з намі сябраваць? Мяу! Гавары адразу, будзе малако. Спытай пра гэта ў чалавека, дзікая кошка. Ён цяпер у нас галоўны сябр. Мяу! Што ты збіраешся рабіць, чалавек? Хачу пакарміць чырвоную кветку. Мяу! А што будзе, калі ты не пакорміш чырвонай кветкі, чалавек? Яна загіне. Яе трэба ўвесь час падкормліваць. Скажы, чалавек, а калі не будзе ў цябе чырвонай кветкі, зможаш ты адысці далёка ад свайго жылля? Вядома, не. А тваё дзіця? Ну, тым больш. Мяу! Мне шкада цябе! Ай, ай, мая чырвоная кветка памерла. Яна згарнула свае гарачыя пялёсткі. Яна пачарнела і ўвайшла ў зямлю. Вось беда, вось беда. Застацца без сябра, гэта страшна. Ну, нічога, нічога. А ў мяне дома ёсць яшчэ адна чырвоная кветка. Мяу! Але гэта далёка. А што, калі запрасіць сюды тыгра? Ну-ну-ну. Ну як? Мяу, пазваць яго? Не-не, лепш не трэба, дзікая кошка. Ра! Як ты можаш? Зараз, калі ў яго няма ні кап'я, ні яго чырвонай кветкі. Мяу! Ён не мае галоўнага, а калі з ім няма чырвонай кветкі, ён бездапаможны і падпарадкоўваецца страху. Да не, не страху, дзікая кошка. Ісці супраць тыгра з голымі рукамі это зусім неразумна. Мяу! Ты яшчэ і разумны. Так будьце разумны і вы, звяры. Цяпер, калі чырвоная кветка не слепіць вам вачэй, вы можаце добра разгледзець вашага галоўнага сябра. Мяу! Ці не здаецца вам, што ён слабы і бездапаможны? І вы хацелі падпарадкоўвацца яму. Вы, вольныя жыхары лесу! Твая праўда. Мы Вольны жыхары лесу. Ну, няхай чалавек нас пакіне! Няхай чалавек нас пакіне. Ідзі ад нас! Па якой сцежцы мы адправімся сёння? О, дзікая кошка. Як і раней, кожны па сваёй, дзікі конь. Хіба ты не пойдзеш з намі? Хіба мы не будзем гуляць разам? Мяу, да няўжо вам так хочацца каго-небудзь слухацца? Не чалавека, дык мяне? Я дзікая, прашу прабачэння, але я гуляю сама па сабе. Мяу! Але чаму? Таму, што я дзікая, дзікая, мяу! Весь лес мне як быццам мой дом. Іду незалежна матляючы, незалежным і дзікім хвастом. Магчыма, яна мае рацыю. Пайду паскубу травіцы. Падумаеш, у мяне гэта атрымаецца не горш. Зноў адзін, адзін. Я думаю, сёння трэба пакласці ў поліўку дзікі ландыш і дзікі валер'ян. Нешта мой мужчына не ў гуморы. Нехта ўмешваецца ў маё жыццё. Так, дзікі бурак чырвоны і салодкі, а зялёны кроп духмяны. Ха, якія ж вы непадобныя на выгляд. О, якія непадобныя мужчына, хлопчык і я. Але ж усё роўна сям'я. Усё роўна сям'я. Чарадзейным варавам пахне вельмі смачна. Дзікая капуста разам з дзікай качкай. Кмен, кмен, дзікі кмен, дзікі сальдэрэй. Пачакай жа, мой міленькі, будзеш ты дабрэй. Ты з дзікага лесу, звер? Што табе тут трэба? Чым гэта так у цябе цудоўна пахне? А, табе падабаецца. Ну так і быць. Пачастую цябе. На? У жыцці не еў нічога такого смачнейшага. А цяпер ідзі. Ідзі, ідзі. Чаго ж ты? Табе мала? Костка. Гэта добра, але ты думаеш, што я толькі з-за косткі прыйшоў? Сынок! Сыночак! Сыночак, хадзі сюды. Да нас прыбіўся дзікі сабака. Ты будешь жить у нас, дикий собака. Так. А что ты будешь рабіць? Што загадаюць? Мама! Батька з лесу вяртаецца! Я прыйшоў да цябе. Ты не злуешся на мяне, чалавека. Та ты маеш добры нюх, дзікі сабака. Няўжо ты не адчуваеш, што я не злуюся? А між іншым, ведаеш, у лесе з'явіліся курапаткі. Ведаю. Гэта каля сухой сасны. А вось зараз нам дадуць паесці і на паляванне. Першы сябар. Цяпер ты зразумела, жанчына, чаму я да вас прыйшоў. Я першы сябар. Між іншым, гэта я табе наваражыла першага сябра. Ну, ты ў мяне разумніца, маці. Я назбіраў табе дзікіх кветак. Спляці сабе новы вянок. Дзякуй. Тата, возьми меня на паляванне. Ні ў якім разе. Ты замалы. Мам, тата, тата, я уже умею ходить по лесе, нават один не згублюся. Не. Калі-небудзь потым. Ну, чуў, сынок, вось так. Ну, пайшлі, першы сябар. Шчаслівага палявання! Мама, мама, навошта ты траву раскідаеш? Зноў чараваць будзеш. Цішэй, сынок. Чарадзейства пачалося ўжо. Ты станешь дикая трава, зусім ручной травой, и шамотеть будешь ледь-ледь у нас над головой. Ты будешь лютою зимой у подушцы новой луговой, до самой теплой весны дарить нам солнечные сны. Ты будешь лютою зимой у подушцы новой луговой, до самой теплой весны дарить нам сны. Скажи мне, жанчына, чым гэта так смачна пахне ў гэтым дзікім лесе? Вы прыйшлі паспытаць майго сена, дзікія жывёлы? Частуйцеся. Калі ласка, дзікі конь, і ты, дзікая карова. Я насушу яшчэ. Дзякую. Я ніколі не еў смачнейшая за гэту крыху падсушаную траву. Ну, адразу, відаць, не дзікая трава. Паслухай, дзікі конь, ці не дасі ты згоды вазіць майго мужчыну на паляванне? За гэта ты будзеш мець сена і наша сяброўства. Можа, то можна. Але чаму ты просіш менавіта мяне? Таму што ты дужы, прыгожы, і ў цябе моцныя ногі, густая шоўкавая грыва. Я буду кожны дзень расчэсваць яе. Нахілі сваю прыгожую галаву і надзень тое, што я прынесла. Яна яшчэ больш папрыгажэе. Усё, што ты гаворыш, цудоўна, жанчына. Але ты не сказала сама галоўнае. Чаго ж ты хочаш яшчэ, паважаны конь? А вось зараз ты сказала гэтае слово. Ты зразумела, вялікая чараўніца, што я паважаю цябе і шукаю ў цябе павагі. Скажы, дзікая карова, ці не згодна ты дзяліцца з намі сваім малаком? Яно нам вельмі патрэбна. Мне падабаецца твая гаспадарка, але ці не здагадаешся ты, што мне трэба? Слухай, карова, 2 разы ў дзень у адзін і той жа час я буду выводзіць цябе на заліўныя лугі. 2 разы ў дзень. У адзін і той жа час. Тры разы ў дзень у адзін і той жа час я буду даіць цябе. Тры разы ў дзень. Мяу. Сынок, сынок, паглядзі, якое белае малако. Мяу. Ты з дзікага лесу, дзікая жывёла? Чаго табе трэба? Чарадзейства на сёння скончана. Мяу, а што мне да твайго чарадзейства? Я прыйшла сама па сабе. Я бачу, ты ганарлівая, дзікая кошка. Ты таксама. Але ў мяне ёсць чым ганарыцца. У мяне мой мужчына, мой хлопчык, маё жыллё, мая чырвоная кветка. А зараз яшчэ мая сабака і мой конь і мая карова. А што ёсць у цябе, дзікая кошка? Мяу. У мяне есть адно, але самае цудоўнае на свеце. Што ж гэта такое? Гэта моя свабода. Яна заўсёды пры мне. Я таксама свабодная. А я лічу, што ты занятая. Ты занятая, мама, навошта спрачаешся? Вось бачыш, і ён так лічыць. Памаўчы. Я занятая тым, каб усім рабіць дабро. Я так хачу, а значыцца, я свабодная. Але для тваёй свабоды табе патрэбны многія. Я ім таксама патрэбна. І мне таксама. А вось мне ніхто не патрэбен, мяу. Пры чым тут ты, сынок? Калі табе ніхто не патрэбен, дзікая кошка, значыць, і ты нікому не патрэбна. Навошта ж ты прыйшла да мяне? Мяу. Ніхто не можа забараніць мне гуляць, дзе мне захочацца. Ну, калі так, тады лепш будзе, калі ты пойдзеш гуляць сама па сабе, куды пажадаеш. Мама, не трэба, не гані яе. Мяу. Калі я хаджу, дзе мне ўздумаецца, няўжо мне нельга калі-небудзь зайсці да цябе і пагрэцца каля чырвонай кветкі? І няўжо ты ніколі не дасі мне сырадою? Не вер ёй, жанчына, яна толькі малака і дамагаецца. Не вер ёй, жанчына. Мам, калі ласка, дай ёй малака і дазволь увайсці ў наша жыллё. Мам. Мяу. Ну, добра. Добра, сынок. Толькі давай так дамовімся. Калі я пахвалю яе хоць адзін раз, няхай уваходзіць у наш дом. Мяу. А калі ты пахваліш яе два разы? Быць таго не можа. Але калі гэта здарыцца, няхай уваходзіць і садіцца грэцца каля чырвонай кветкі. Мяу. А калі ты пахваліш яе тры разы? Быць таго не можа. Калі гэта здарыцца, няхай прыходзіць і п'е сырадой сёння і заўжды. Мяу. Вы моцныя дзверы, і ты чырвоная кветка, і ты гліняны збан, я бяру вас у сведкі. Запомніце тое, што сказала жанчына. Мяу! А, як? Як гэта раней я жыў у гэтым лесе дзікім. Зараз незразумела мне сабаку. Трывожна лісце вакол шапоча, і штосьці ў цемры рыпіць, рыпіць. І мне здаецца, што нехта хоча на мяне кінуцца, мяне схапіць. А я стаю всю ноч на варце і чуў на шолахі. Лаўлю. В пячоры ўсе паснулі, людзі і звяры паснулі. Толькі я адзін не сплю. Хто гэта? Хто? Добры дзень, карова. Ой, ды гэта ж конь. Прабач, я цябе не пазнала. Ты добра ведаеш, што я не карова і не конь, і я сабака. Сапраўды. Ну, выбачай, мяу. Апошнім часам вы ўсе такія патрэбныя, прыручаныя. Скажы, няўжо табе яшчэ не абрыдла быць прывязаным да каго-небудзь? Гэта не прывязь, а прыхільнасць. Так, я адчуваю прыхільнасць да людзей і раблю дзеля іх усё, што магу. Я першы сябар. Забаўна, я думала, што першы дурань. А чаму б табе не рабіць усё, што хочаш дзеля сябе самога? Паслухайся маёй парады, вярніся ў лес. Звяры заўсёды павінны жыць у лесе, па-мойму. Павінны заўсёды, і гэта кажаш ты. Па-мойму, можна жыць па-свойму. Вось як? Ты так думаеш? А мне здаецца, што ты жывеш не па-свойму, а як загадаюць людзі. Яны загадваюць якраз тое, што мне хочацца. У мяне ёсць маленькі сябар. Іншы раз, праўда, не часта. Мы з ім гуляем. Мяу, бачыла, як ты з ім гуляеш. Такі дураслівы выгляд, любата. Зайздросціш. Маленькі сябар любіць усё мяккае і цёплае. Гэта як я. Мяу! І гэта ён кажа мне, хвальку, стрыечны брат шакала! А ты, пляменніца жоўтага злодзея тыгра! Злазь з дрэва, тады пабачыш, чыя праўда. Табе толькі ўсіх баламуціць. Дастань, дастань! Ну, а я ўсё ж такі загнаў цябе на дрэва. Ага. Загнаў. Мяу. Ну, пачакай, сабака. Вось толькі жанчына пахваліць мяне 3 разы. Гаўкнуць не пасмееш. Мяу. Ну вось, хлопчыка разбудзіў сваім гаўканнем. Гэта прыснілася. Ой, як добра, што толькі прыснілася. Мяу. Ты тут? Ты якая? Ты самая сапраўдная, самая цёплая, самая цікавая. Пра каня, карову і сабаку я заўсёды ведаю, калі яны прыйдуць і адкуль. А пра цябе ніколі не ведаю. Мяу, праўду кажаш, я такая. Але таксама ведаю, што рана ці позна ты ўсё роўна прыйдзеш да мяне. Таму што яны ўсе занятыя, а ты не. Мяу. Між іншым, як ты ведаеш, у мяне ёсць тут свае справы. І хто ты такі, каб прыходзіць да цябе? Як гэта хто? Хлопчык, чалавек. Так, чалавек. Чалавек, у якога нічога няма свайго. Як нічога свайго? Ну, а жыллё, а чырвоная кветка. А яшчэ ў мяне сабака, карова, конь. Яны не твае. Больш таго, зусім не твае. Мяу. А вось пабачыш, зараз пабачыш. Ты што збіраешся рабіць? Хачу, каб ты пабачыла мае думкі. Яны мае. Мяу. Ты умееш маляваць? Намалюю вуглём всё, што бачу накол. Гэта мой быстрый конь. Гэта сам я з кап'ём, а вось гэта мой дом, гэта тата з агнём, а вось гэта матуля моя. Мяу. Зноў гэты сабака. Лепей пайсці. Вось сабака мой друг, з верным другам удвух мы па лесе блукаем сваім. І не можа ніхто адабраць у мяне ні сабакі, ні гэтых ваін. Сабака атрымаўся проста як жывы. І хлопчык таксама. Чаго вы хочаце? Ён жа маляваў. Я кажу не таму, што ён мой сын, а таму, што гэта праўда. Аж хлопчык яшчэ ніколі не хадзіў з сабакам на І паляванне. ніколі яшчэ па-сапраўднаму не страляў з лука. Я разумею так, мой хлопчык малюе свае мары. Я, магчыма, нічога не разумею, але я скажу. Гэта неправільны малюнак. У мяне тут няма самага галоўнага рагоў. Безумоўна, я таксама нічога ў гэтым не разумею. А ўсё ж такі скажу. Хіба ў мяне восем ног? Значыцца, ён хоча, каб ты бегаў як мага хутчэй. Хлопчык малюе, каб не забыць, што было учора, і прадбачыць, што будзе заўтра. Ну, дзе ты быў, першы сябар? Нам пора на паляванне. А табе карова на пашу. Тата, ты зноў не возьмеш мяне з сабой? Справа ёсць справа, сынок. І мы зноў не пагуляем, сабака. З задавальненнем, мой маленькі сябар. Але ж справа найперш справа. І, канешне, ты мяне зноў не павязеш на сабе, конь. Мне цяжка адмовіць табе, паважаны хлопчык, хоць ты набаляваў мяне з васьмю нагамі. Але справа перш за ўсё. Будьце асцярожныя. Не хвалюйся, цяпер тыгру не паздаровіцца. Мама, ты пабудзеш са мной. У мяне сёння вялікае пральнае чарадзейства, няма часу. Хочу што-небудзь рабіць. Ну, Сонейка, вось табе работа, зматай мне клубок нітак. Хіба гэта мужчынскі занятак? Не трэба, не трэба, не трэба, такого жыцця не хачу. Паслухаць хачу вадаспады, іх пырскі вачамі адчуць. Хачу паблукаць па тым лесе, дзе нізка рэхі вісяць. А потым пра гэта ў малюнках усім вам усім расказаць. Я табе спачуваю. Паспачуваеш, паспачуваеш, а потым зноў уцячэш. Не ведаю. Мяу. Пакуль што мне хочацца пагуляць з табой. Мяу. Гэта ты намаляваў. Я. У коня восемь ног, а у коровы. Дзе яе рогі? Мяу, забаўна. Значыцца, ты малюеш, як хочаш. А што гэта ў цябе ў руках? Мама загадала зматаць клубок. Напэўна, сумна. Сумна. А вось калі мы ўдваіх будзем яго разматваць, будзе весела. Тады давай разматаем. Трымай ніткі, а мне дай клубок, вось так. Мяу! А чаму ты заўсёды такая новая? Ой, кожны раз іншая. Мяу, потому что я живу по-своему. Думаю, что подумается, а главное, гуляю сама по себе. Я! Так. З кім ты там гуляеш? Стой, якой? Ну, нешта прыдумала. Ва ўсякім разе дзякуй той, якая цябе забаўляла. Што гэта з дзвярамі? Мяу. Проста яны ўспомнілі пра наш дагавор. Ты пахваліла мяне, і вось я ўваходжу ў тваё жыллё, уладкоўваюся зручней і сяджу. Мрррр. І буду ўваходзіць сюды і сядзець, калі мне толькі ўздумаецца. Мне падабаецца гэта кошка. І мне таксама. Толькі памятай, кошка, у другі раз я цябе не пахвалю. Ля чырвонай кветкі ты грацца не будзеш. Ай, мыш, які жах! Як табе не сорамна, мама? Мне сорамна, але я баюся. Ай, ратуйце! Мяу, так і быць, вялікая чараўніца, я выратую цябе. Тым больш, што мне гэта не цяжка. Мяу! Злавіла мыш. Ну і спрытная. Тысячу разоў дзякую табе, мілая кошка. Ой, што гэта з чырвонай кветкай? Мяу. Нічога. Проста чырвоная кветка ўспомніла, што ў нас была дамоўленасць. Ты другі раз пахваліла мяне, вялікая чараўніца. Мрррр. Зрэшты, ты сказала 1000 разоў. Значыць... Што ж, кошка, сядзі, грэйся. Але малака ты не атрымаеш. Мрррр. Буду сачыць, каб як-небудзь выпадкова не пахваліць цябе ў трэці раз. Кошка, гадкая кошка. Як ты пасмела сюды прыйсці? Адкуль гэта тут кошка? Мы з ёй дамовіліся. Але я з ёй не дамаўляўся. І я пайшла прэч, прэч. Змоўкніце! Гэта наша з ёй справа. Мяу, гэта наша справа, зразумелі? Хадзі сюды, сынок. Вось я бяру гэтыя палены, камень і стары гаршчок. Колькі ўсяго прадметаў? Мяу, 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 мяу. 4 і Мяу. больш 4. Больш 4 гэта 5. Дык вось, я бяру 5 прадметаў і адзін за адным з усяе сілы шпурляю ў кошку. І гэтак будуць рабіць усе сапраўдныя мужчыны, якія будуць жыць пасля мяне. Калі меркаваць па гуку, ты папаў у шакала. Як? Яшчэ і тыгар? Каля самага жылля? Не, гэтаму трэба пакласці канец. Дзе маё кап'ё і лук? Пайшлі. Не! Вы заставайцеся. Я спраўлюся і без вас. Ой, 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 ён забыў узяць чырвоную кветку! Табе трэба бегчы за ім! Трэба, трэба! Сынок, сынок, сядзі дома і нікому не адчыняй! Мама загадала нікому не адчыняць. Мяу, але гэта я, тая якая. Гэта ты, кошка. Мяу, ты называў мяне тая якая. Казаў, што так больш таямніча. Я цяпер цябе ведаю, кошка. Ты не чула? Яны знайшлі бацьку. Мяу, мне ўсё роўна. Ты толькі пра сябе і думаеш. Пошла прэч. Мяу. Ты мяне падрапала. Мяу. Спадзяюся, што ты больш не захочаш непакоіць мяне. Бацька правільна зрабіў, што прагнаў цябе. Мяу. Твая балбатня перашкаджае мне заснуць. Мрррр. Зачыні, калі ласка, дзверы з таго боку і балбачы там сабе на здароўе. Ну і зачыню. Вельмі ты мне патрэбна. Я да тваіх паслуг, хлопчык. Ты хто? Калі ты жадаеш, можаш назваць мяне новым сабакам. Мне падабаецца ўсё новае. І ты будзеш гуляць са мной? Вядома. Я паляўнічы. Уцякай ад мяне, а я буду цябе лавіць. Стой! Не падыходзь. Стой на месцы. Што з табой, новы сабака? Ты што, не хочаш больш гуляць? Гульня скончана. Хлопчык, я не забыў, як твой бацька паляваў на мяне і на тыгра. Прыйшоў час расплаты. Шакал! Справа зроблена! Мой валадар тыгр! Валадар, Валадар, бачыш? Я выканаў абяцанне. Хлопчык у нашых лапах. Няхай Валадар паспяшаецца. А ну, на ўсякі выпадак, дарагі мой, праверце, няма каго ў хаце. Мне добра вядома, што там нікога. Ну, але калі Валадар жадае. Тыгр, тыгр! Там тыгр! А, які яшчэ тыгр? Хто гэта асмеліўся трывожыць мой сон? На дапамогу! О, Валадар! А, значыць, тыгр, гэта ты. Ха-ха-ха! Зараз ты заплаціш мне за ўсё, кошка. Не бойся! Не бойся, тая якая! Я яго зараз падпалю. Ну, што? Бачыш чырвоную кветку? Ты сапсавала лепшую ў маім жыцці бітву. Пачакай, кошка, як толькі выцягну галаву з дупла. Мяу, нельга цішэй, дзядзечка. Тыгр! Сюды! Тыгр! Ён папаўся! Яго зашчаміла дрэва! Мой хлопчык, ты цэлы? Ён цябе не крануў? Жывы! Што мы будзем рабіць з тыграм? Стрэліць у яго! Куснуць яго? Ваднуць яго! А можа, убрыкнуць яго? Мяу, не слухайце коня. Я жоўтага звяругу размаляваць вам раю палоску пад мяне. Мяу, сажай яго, мой хлопчык. Сажай, палоскі рабі шырокія, не шкадуй сажы. Я люблю маляваць! Мяу, а цяпер можна вызваліць гэтага паласатага тыгра. Ён больш нікога не кране. Я зняважаны. Мяне больш няма. Прапала скура, прапаў і я. Паласаты, як кошка. І гэткім застанешся назаўсёды. Ганарыся, дядзечка! Ты першы тыгр, падобны на кошку! А зараз псік адсюль! На! Хадзі сюды, кошка. Мяу. А ты не прогонишь меня? Ты выратавала майго сына. Я ніколі больш не праганю цябе. І гэтак будуць рабіць усе сапраўдныя мужчыны сёння і заўсёды. Ты, мусіць, галодны, мой маленькі. Вось, папі малака. Ой, падумаць толькі, каб не гэта храбрая, цудоўная кошка. Ой, што гэта? Мяу. Збан успомніў пра наш дагавор. Вось ты пахваліла мяне трэці раз, і цяпер я буду піць сырадой тры разы на дзень. Я, вядома, буду прыходзіць і сыходзіць, калі мне захочацца. Мяу. Але справа ў тым, мрррр, гэта цяжка растлумачыць. Я ўжо не пайду далёка. І назаўсёды я таксама не пайду. І не хадзі, тая, якая. Ну. Супакойся, супакойся, сябар. Яна будзе з намі. І няхай прыходзіць і сыходзіць, калі хоча. Хай яе свабода будзе пры ёй, а наша пры нас. Мы ўжывёмся. Хіба ты не бачыш, кошка ўжо грэецца ля ачага. Я дзіка ўдзячная, але калі ласка, помніце, я кошка, я гуляю сама па сабе. Мур. Спі, мой маленькі. Не хочаш? Чакаеш калыханкі. Прыходзь, сон, чарадзей, супакой і сагрэй. Спіць. У яго свой свет, свае казкі, свае сны, нават свае тайны расце. Гэта так добра, што ён расце. Гэта так трывожна, што ён расце. Спі, мой маленькі, спі. І я пайду лягу. Стамілася за дзень. Мяу. Мрррр. Мяу. Гэта ты, тая якая. А куды яны падзеліся, а? Мяу. Яны нікуды не падзеліся, мой хлопчык. Прыслухайся. Чуеш? А я тут, мой маленькі сябар. Я тут, паважаны хлопчык. Прыйдзе час, і мы памчымся па шаўковай сцяпной траве, і ветер будзе спяваць у нашых вушах. Я тут, мой хлопчык. Мы яшчэ падумаем разам. Падумаем, чаму жоўтыя, сінія, пунсовыя кветкі ператвараецца ў белае-белае малако. Бывай, мой хлопчык, мы часта сварыліся, але ўсё ж засталіся ў тваёй казцы. Без нас табе не было б так страшна. Ты здолеў адолець свой страх, а гэта ўжо вельмі многа. Мяу. Слухай, мой хлопчык, слухай, разумей, таму што яны ўсе з табою, таму што ўсе яны тут, і я тут, мой любы хлопчык. Але я павінна ісці. Мяу! Пачакай, чаму ты ідзеш? Мяу! Таму што прыйшла ноч, і я іду на мокры дах. Там цікава, там я гуляю сама па сабе, бывай да заўтра. Я вярнуся, я вярнуся. Я ноччу не сплю, а гуляю. Лаўлю ўсё, што днём не злаўлю. Я кошка, я дзікая кошка. Такое жыццё я люблю. А раніца добрая, добрая. Прыйду на калені к табе. Ручная і дзікая кошка. Гуляю сама па сабе. Прагучаў радыёспектакль «Кошка, якая гуляла сама па сабе» паводле твора Джозефа Рэдьярда Кіплінга. У галоўнай ролі кошкі заслужаная артыстка Беларусі Рыма Маленчанка. Астатнія ролі выконваюць народны артыст Беларусі Міхаіл Пятроў, заслужаныя артысты Беларусі Леанід Улашчанка, Барыс Барысёнак, Сяргей Журавель, артысты Галіна Кафанова, Юрый Галкін, Святлана Ніканчык, Зінаіда Паўлоўская. Запіс 1980 года.